Добрый дзень. Мяне завуць Аўраменка Елизавета. Я вучуся ў 8 Б класе гімназіі нумар 33 горада Мінска. І зараз я прачытаю верш Максіма Богдановича. Романс. Зорка Венера ўзышла над зямлёю, светлыя згадкі сабой прывяла. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера ўзышла. З гэтай пары я пачаў углядацца, неба начное і зорку шукаў. Ціхім каханнем к табе разгарацца. З гэтай пары я пачаў. Але расстацца нам час наступае. Пэўна, ўжо доля такая ў нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстацца нам час. Буду ў далёкім краю я нудзіцца, у сэрцы любоў затаіўшы сваю, кожную ночку на зорку дзівіцца. Буду ў далёкім краю. Глянь іншы раз на яе ў расстанні, там з ёй зліём мы пагляды свае, каб хоць на міг уваскрэсла каханне. Глянь іншы раз на яе.